Прывітанне сябры, з вами я, Даша, і гэта наш чарговы лялька-блог Букашкіны лялькі. Сёння мы з вами разглядзім офігезную інклюзіўную ляльку лінейкі Барбі фэшыніста пад нумаром 121. Чаму яна інклюзіўная і чаму яна такая крутая? Да таму, што гэта лялька з пратэзам. Пра тое, чаму з'явілася такая лялька, як яна з'явілася, хто стаў натхняльнікам на стварэнне менавіта такой лялькі, я распавяду трошкі пазней. А зараз мы з вами распакуем непасрэдна нашу лялечку. Перш чым распакаваць, канешне, стандартная коробка, нічога незвычайнага, пластикавы блістер, картонны заднік, гэта коробкі старога фармату, яшчэ такія, як выпускаліся ў 2019 годзе. Ну што ж, распакуем. Распаковали лялечку, і при распаковцы на картонным задніку зноў у нас был месседж напісаны You are full of potential and will do great things. Ты поўны ці паўна патэнцыялу і можаш рабіць вялікія рэчы. Калі вы глядзелі мой агляд на ляльку з Барбі Віцеліга, то там таксама быў месседж на задніку. Калі не глядзелі, то можете паглядзець па спасылачцы. І такія месседжы гэта прикольная штука, таму што яны звяртаюцца да дзяцей, да дзеці, як мы ведаем, гэта наша будучыня, і кажуць пра тое, што дзеці могуць зрабіць все, што заўгодна. І неважна, ёсць у цябе нейкія недахопы ці няма, калі ты захочаш чагосьці, то ты можаш гэта атрымаць. Дык вось, гэты лозунг, гэты месседж, ён таксама не проста так узяты, бо гэта лялька, яна была натхнена адной дзяўчынай. На той момант, калі рабілі гэтую ляльку, распрацоўвалі, дзяўчыне было 13 год, і гэта дзяўчына Джордан Рыўс. Яна нарадзілася без рукі, ейныя бацькі, усё ейнае жыццё рабілі так, каб яна сябе адчувала паўнавартасным членам грамадства. Канешне ж, у дзяўчыны быў пратэз. Але пратэз і пратэз, актыўны, гэта ўжо не зусім незвычайна ў сучасным свеце. А чым яна захапіла? Тым, што яна сама ў свае 11 год свой пратэз перарабіла так, зрабіла да яго, прымацавала такую пушку, каб яна магла страляць блёсткамі. Як распавядала сама дзяўчынка, гэта было зроблена ў летнім лагеры, вось яны з дзяўчатамі сидзелі, і у іх прыйшла такая ідэя, што вау, можна зрабіць з мяне супергероя, у якога будзе замест рукі пушка, і пушка будзе страляць блёсткамі. На мой позірк і погляд, гэта проста вау ідэя. Гэта супер, што даказвае, што дзеці гэта проста такі фонтан крутых ідэй, і што даказвае, што неважна, ёсць у цябе рука ці няма, галоўнае, каб было жаданне. Сям'я гэтай дзяўчыны зараз займаецца актыўна дабрачыннасцю, яны кіруюць арганізацыяй Born Just Right і дапамагаюць таксама дзецям з асаблівасцямі. Такое натхненне для Матэл, для стварэння гэтай лялькі непасрэдна. Хаця мы бачым, што ў гэтай лялькі пратэз не на руцэ, а на назе, но думаю, што гэта не страшна. Сам пратэз мы разглядзім трошкі пазней. А зараз зробім звычайны наш агляд, што ж уяўляе сабой, у прынцыпе, лялька. Лялька гэта дліннавалосая, загарэлая трошкі дзяўчына з зялёнымі вачыма. Валасы у яе попельнага колеру, зверху завязаны ў хвост гумкай. Я, дарэчы, таксама час ад часу раблю такую заческу, прычоску, даволі прикольна выглядае. У яе густыя бровы, цікавы мейкап, бо у яе прамалёваны выразліва вейкі і верхнія, і ніжнія. Пры гэтым нанесены яшчэ невялічкі такі слой чырвоных ценяў і вельмі крутыя малінавага яскравага колеру вусны
І, канешне, лялька даволі міла пасміхаецца. У вушах у дзяўчыны вялікія такія кольцы завушніцы, срэбныя. Яны пластикавыя, яны дастаюцца з вушэння, не дастаюцца, яны там на стоперах, каб не губляліся. І вось гэта знешнасць, яна поўнасцю супадае з тым, што намалявана на арце, на коробцы. Далей ідзе ейная сукеначка. Сукеначка нагадвае такую сукенку, байку. Тканіна даволі мягкая, баваўняная. Ёсць тут такія рукавы, валаны, крылы, не ведаю, як правільна яны называюцца. Сама сукеначка даволі кароткая, яна ідзе дзесьці да сярэдзіны сцягна, пры гэтым прыкрывае пачатак пратэза. Колер светла-блакітны, потым ідзе узор з 3 трохкутнікаў, сіні, ружовы, белы, яны як бы накладзены адзін на адзін. І ззаду сукенка, як звычайна, на даўгой ліпучцы. На нагах у лялькі белыя кеды, яны на невялічкай платформе, ззаду ёсць разрэзы для зручнасці зняцця, але кеды, каб не згубіцца, прымацаваны гумкамі, і ў дадзеным выпадку я іх не буду здымаць, бо гэта не вельмі заўважна, і яны гэтыя гумкі не дэфармуюць нагу у адрозненні ад папярэдніх маіх аглядаў, калі вы глядзелі. Вось там была такая вельмі незразумелая штука, тут гэта выглядае вельмі натуральна. Распранаем нашу лялечку, сукенка здымаецца вельмі лёгка, і нам адкрываецца самае цікавае, гэта пратэз. Тулава лялькі проста звычайная, гэта ніякая спецыяльна распрацаваная тулава, гэта проста такая мадыфікацыя, у якую ставілі замест левай нагі, зрабілі пратэз. Але насамрэч тулава старое, звычайныя лялькі, таму мы не будзем рабіць акцэнты ні на чым з гэтага. Разглядзім непасрэдна пратэз. І так, пратэз у нас зроблены з шэрага пластыку, ён прымацаваны да нагі, і па ідэі ён павінен здымацца, але я вельмі баюся, што я штосьці зламаю і потым не зраблю. Таму не будзем здымаць яго, але мы бачым, што ён быццам бы насаджаны, вось як пратэзы зроблены, прымацоўваюцца да нагі. Тут прароблены нейкія дэталі, выбіты ў пластыку, пратэз маналітны, шэры, і няма магчымасці сагнуць нагу ў лялькі, што, я думаю, вялізны мінус, пры гэтым не згінаецца і правая нага, яна пластыкавая. І, канешне, гэта такі, невялічкі мінус. Не будзем казаць, што гэта прям вау, не дарабілі. Усяму свой час, думаю, калі-небудзь мата зробяць і пратэзы, якія будуць функцыянаваць. Але калі мы ўзгадаем ляльку на васку, якая была на тулаве Made to Move, магчыма, і тут трэба было зрабіць нейкія шарніры, там, як мінімум у нагах, і ў пратэзе гэта было б даволі крута і функцыянальна. Тым не менш, пратэз даволі круты, і не такі мінус у тым, што няма ў калені нейкага шарніру, як незразумелы мінус тым, як пратэз пераходзіць у стапу, бо насамрэч ты глядзіш і не разумееш, типа, стапа натуральная ад чалавека, яна такога ж колеру, як колер скуры у лялькі. Не думаю, што дзеці на яго моцна будуць звяртаць увагу, калі будуць гуляць гэтай лялькай, але спадзяюся, што з ёй будуць гуляць, таму што такія лялькі, яны і прызначаны для таго, каб паказваць разнастайнасць людзей, паказваць праблемы, каб дзеці бачылі, што ёсць не зусім такія, як яны, і што не трэба на іх тыкаць пальцамі ці неяк шаптацца, а проста прымаць, гуляць і гэтак далей. Вось такая яна, наша лялечка. Я вельмі радая, што Mattel сталі выпускаць такіх лялек, што дзеці могуць іграць з лялькамі з абсалютна рознымі, з рознымі асаблівасцямі, і ў тым ліку, што дзеці з інваліднасцю могуць бачыць, што і у лялькі можа быць пратэз, а дзеці, у якіх усё нармальна, яны в прынцыпе могуць бачыць, што ёсць розныя людзі. І бацькі пабачаць, што ў іх дзяцей ёсць магчымасць
развівацца і прымаць людзей такімі, якія яны ёсць. Зычу вам натхнення, добрага настрою. Дзякую, што вы паглядзелі гэты ролик. Пішыце абавязкова каментары. Мне вельмі важна пачуць вашу зваротную сувязь. І, канешне, ставьте падабайкі, пашырайце гэта відэа. Я гэта раблю не толькі таму, што мне падабаюцца лялькі, а і каб пашыраць беларускую мову у YouTube прасторы. І спадзяюся, што ўжо хутка мы пабачымся ў новым роліку. Пакуль.